Мы удзельнічаем у выбарах, таму што мы палітычная партыя, гэта асноўная мэта палітычнай партыі удзел у выбарах, і таму мы абавязкова будзем удзельнічаць і здымаць мы як апошні раз кандыдатуры не будзем. Ось, і спадзяёмся на перамогу. Жыве Беларусь! Ну, я не першы раз удзельнічаю ў выбарах і хочу сказаць, што напэўна ж некалі наступіць той час, калі ўсе мы з вами зразумеем, што мы ўжо рабілі ўсё, што можам. І, напрыклад, напэўна, патрэбна нешта рабіць на месцах. Шансаў на гэта амаль няма, але ёсць магчымасць гаварыць з людзьмі, чуць іх і рабіць нейкія вывады. І ім, і нам. Я лічу, што на мясцовыя выбары на сённяшні момант, якая склалася становішча ў краіне і ўвогуле у апазіцыйных структурах, на гэтыя выбары удзелу і не мае сэнса удзельнічаць у гэтай кампаніі. Таму што мы падыходзім, зусім пачынаецца тыя самыя граблі, што 20 гадоў. Адзінага кандыдата няма. Быў бы адзіны кандыдат, мела б сэнс ісці. Нам як мага хутчэй трэба знайсці, абраць, купіць, зрабіць адзінага і працягваць змагання за 15 год. Наконт удзела не ўдзелу прадстаўнікоў палітычнай апазіцыі ў выбарах адназначна за ўдзел. Паказаць людзям, што ёсць прадстаўнікі і ёсць палітычныя сілы, якія маюць адрозныя ад уладаў пункт гледжання на развіццё сітуацыі. Яны маюць людзей, якія будуць выпраўляць гэтую сітуацыю. Яны маюць рэсурс, каб хадзіць па кватэрах, удзельнічаць у выбарах, вырабіць нармальную інфармацыйную прадукцыю, пастаяць у пікетах. Удзел адназначна. Байкот на гэтых выбарах немагчымы па той простай прычыне, што няма парогу яўкі. Прыйдзе 3 выбаршчыка на участак для галасавання і выбары адбыліся. Таму лепш заўсёды нешта рабіць, чым не рабіць нічога. У выбарах БХД удзельнічае дзеля таго, каб вырашыць шэраг мясцовых праблемаў. Гэта першае. Другое, зноўку такі пазнаёміць выбаршчыкаў з такой партыяй, як Беларуская хрысціянская дэмакратыя, і, магчыма, далучыць людзей да нашай дзейнасці. Таму што мы ўвесь час актыўнічаем і вырашаем шэраг сацыяльных праблемаў, вось каб нейкія змены былі ў нашым грамадстве для паляпшэння жыцця. Ну, я лічу, што прынцыпу тактыка мінулых выбарчых кампаніяў паказала прынцыпу немэтазгоднасць правядзення удзелу у фармаце выбараў з тактыкай байкоту і удзел у дадзенай выбарчай кампаніі. Мы прынялі наш рух і мы прыняць удзел у дадзенай выбарчай кампаніі, каб прынцыпу данесці свой пункт гледжання да людзей. Ну і гэтаксама не ведаю, паспрабаваць можа свае сілы у фармаце выбарчай актыўнасці, выбарчай дзейнасці. Нехта паспрабуе сябе ў якасці кандыдата, нехта паспрабуе сябе як непасрэдна ў фармаце сябра ініцыятыўнай групы.